Привет, меня зовут Альших Ахмадгаля, я художница, и в своей мастерской я провожу киноужины. Киноужины — это такие встречи тематические, когда я декорирую особенным образом пространство, сервирую стол, подготавливаю какое-то меню, и мы вместе с гостями готовим его и кушаем, наслаждаемся этим вечером, и после чего смотрим кино и просто проводим очень классное время в кругу новых интересных людей. 27 сакавіка ў майстэрні мастачкі Галіны на Янкі Купала адбылася кінавячэра ў французскім стылі. І калі трохі распавесці пра гэты івэнт, то нельга проста сказаць, што гэта вячэра ці прагляд кінастужцы. Не, Галя стварае неверагодную атмасферу свята і робіць вячэру асаблівай для кожнага госця. Па-першае, прыдумваецца канцэпцыя. Пад кінавячэру 27 сакавіка майстэрня дэкаравалася ў французскім стылі. Глядзелі кінастужку «Ангел А» у чорна-белым колеры. На вячэру былі фрыкасэ з курыцы, слаёны пірог з ручай, камамберу і, канешне, круасаны. Галіна прызнаецца, што робіць кінавячэры для сябе. Яшчэ ў дзяцінстве яна рыхтавала вячэры пры свечках для сваіх бацькоў і кайфавала ад іх нават больш, чым уражаныя бацька і маці. Мне вельмі падабалася бачыць іх усмешкі пасля цяжкага дня працы, і зараз я раблю тое ж самае, толькі не для бацькоў, а для жыхароў Берасця, дзеліцца Галя. Яна абірае канцэпцыю, шукае і робіць дэкор майстэрні, выбірае стужку і рэцэпты, нават вучыцца гатаваць стравы, каб потым у дзень Х атрымліваць неверагодную асалоду і задавальнення ад таго, што госці прыходзяць, кайфуюць і адпачываюць у гэты вечар. Гэта не толькі і не столькі вечар для кіно і ежы, гэта вечар новых знаёмстваў, адпачынку, прыгажосці і негі. І нават калі ў першыя хвіліны госцям можа быць няёмка, вельмі хутка ўсе знаёмяцца. Французская вячэра скончылася позна, амаль у 2 гадзіны ночы, але ж яно таго каштавала. Акрамя прагляду кіно, Галя падрыхтавала падарункі для гасцей і разыграла свой арт. Такія івэнты Галя рабіла не раз. З кожным разам мяняецца іх тэматыка, мяняюцца дэкарацыі, стужкі, стравы. Нязменнай застаецца добрая і вельмі прыгожая святочная атмасфера вечара. І калі ў наступны раз вы пачуеце пра кінавячэру, вы ўжо ведаеце, хто іх ладзіць і з кім дамовіцца для сустрэчы.